Сёння аб папулярнасці тайскага боксу сярод школьнікаў гаворыць колькасць удзельнікаў з розных куткоў краіны. Ужо 5-й юбілейны турнір у 29-й брэсцкай школе сабраў каля сотні аматараў. Узроставыя катэгорыі удзельнікаў разнастайныя. Змагаюцца спортсмены от 8 до 17 годов. Цель этого проекта предусматривается – это пропаганда здорового образа жизни, это подготовка юношей к службе в вооруженных силах Республики Беларусь. 29-я школа традыцыйна стала пляцоўкай правядзення гэтага віду адзінаборстваў. З'яўленне спартыўнай секцыі 15 гадоў таму стала штуршком для ўзнікнення спаборніцтваў. Ініцыятыву адразу падтрымалі гарвыканкам і абласная федерация спорту. Представители 3 клубов нашего города принимают участие в этом турнире. Поэтому на разных уровнях, в разных учреждениях спорта этот вид культивируется. Дети ходят. Дети занимаются. Яўген Богдан – пачатковец у гэтым відзе спорту. На камеру говорить саромецца, але дасягненні ўжо ёсць. Когда я пошел в первый раз, у меня были ощущения, я испугался, испуганный был. Проиграл я в тот первый раз, 3-е место. Но ничего, в этот раз я выиграл, получил 1-е место. А вось Мікіта Баднюк на рынгу ўжо 1,5 гады. Гаворыць, у бокс яго прывяла звычайная забава. С мальчиками сначала как-то во дворе выходили, как-то брали перчатки, выходили на поле, дрались между собой. Вот. Потом я решил заниматься профессионально этим. Гісторыя такіх сустрэч на гэтым не скончылася. У наступным годзе зноў юныя барцы сустрэнуцца на рынгу. Тацяна Ігнатавец, Сергей Мацвійчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».